житё, как не вечное. Вот так полюбил свет Бог, что дал Сына Одинородного, как ложный, кто верит в Его, не сгинул, а не все века. Жизнь обрел вечное, жизнь обрел вечное, жизнь обрел вечное, жизнь обрел вечное. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. И с Духом Твоим. Веселися, Иерусалим, зберитеся у всех, кто любит Его. Радуйтесь вы, кто был засмучены, тешьтесь и черпайте с крыницы вашего с утешением. 4-я неделя Великого Посту традиционно называется неделя Леталя, что означает, мы почули в антифоне на увоход «веселитесь». Веселитесь, так у середине Великого Посту вельми важно таки отпочинок, можно сказать, такий оазис, где можем отримать еще больше сил. Але передусім маем радоваться, что в нашем житті есть Бог, что в нашем житті есть любовь, и что в нашем житті есть святость. Гэту святую мшу ахвяруем за святой памяти Генуэфу, просячи радости життя вечного. Как годно удельничать у этой наисвятейшей ахвяры, перепросим Пана Бога за все наши грехи. Споведайся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием,
моя вина, моя вельми вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутний, і, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, Змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына спровечное Слово єднаєш з собою род чоловічий. Дай просим, как со щирой отданностью и с живою верой люд христианский шел насустрач великодным святам. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, некий с Тобою живи и благодарить у едности Духа Святого, Бог през все веки вечные. Аминь. Читання другої книги Хроніків. У тыя дні усе кіраўнікі святароў і народу памнажалі беззаконне сваё, ідучы следам за ўсёй агідай язычнікаў, і зняславілі дом Пана, які ён асвяціў у Єрусаліме. І Пан Бог айцоў іхніх пасылаў штодня праз пасланцаў сваіх, устаючы рана, перасцярогі пошкадаваў народ свой і жыллё сваё. Але яны здзекаваліся з пасланцоў Бога і пагарджалі словамі ягонымі і насміхаліся з прарокаў ягоных, пакуль не ўзняўся гнеў Пана на ягоны народ і не было больш ніякага ратунку. І падпалілі ворагі дом Божий і разбурылі мур Єрусаліма і спалілі усе умацаванні агнём, а ўсё, што было каштоўнае, знішчылі. Тых жа, хто пазбегнуў мяча, павялі ў Вавілён, дзе яны сталі слугамі караля і сыноў ягоных, пакуль не пачаў валадарыць кароль персідскі, каб спомнілася слова Пана, сказанае вуснамі Єраміі. Пакуль зямля не нацешыцца суботамі сваімі, ва ўсе дні спусташэння свайго будзе святкаваць шабат на працягу 70 гадоў. У першы год валадарання караля персаў Кіра, каб спомнілася слова Пана, сказанае вуснамі Єраміі, Пан абудзіў дух Кіра, караля персаў, які загадаў абвясціць ва ўсім валадарстве сваім пісьмова і вусна кажучы: «Так кажа Кір, кароль персаў, усе валадарствы зямныя даў мне Пан, Бог нябёсаў, і ён наказаў мне пабудаваць яму дом у Єрусаліме, што ў Юдэі. Хто з вас паходзіць з народу ягонага, няхай ён ідзе туды, а Пан Бог ягоны няхай будзе з ім». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану. Узніму Єрусалем на вяршыню маёй радасці. Узніму Єрусалем на вяршыню маёй радасці. Над рэкамі Вавілёна сядзелі мы і плакалі, калі ўспаміналі пра Сіён. Наверх
Его. Повесили мы наши арфы. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Бо те, кто взял нас в полон, потребовали от нас песня, а пригнятальники наши веселя. Заспевайте нам одну с песен Сиону. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Як же нам спевать песни Пана на чужой земли? Коли забуду тебе, Иерусалим, някая цухне моя правица. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Някай прилипне язык мой до поднятия моего, коли не буду памятать про тебе. Коли не узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Узниму Иерусалим, на вершину моей радости. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, Бог, будучи богатым на милосердность, у своей великой любови полюбил нас, и нас, мертвых за грехов, оживил разом с Христом. Вы, избавленные ласкою, и Он воскресил и посадил нас на небесах в Христе Иисусе. Как показать в наступных веках неизмерное богатство своей ласки, раздобреню до нас у Христе Иисусе. Бо ласкою вы избавлены праз веру, и это не от вас, это Божий дар. И не от учинков, как никто не хвалился, бо мы, Его справа, створені у Христі Єсусі для добрих учинків, які Бог загодя підрихтував, а ми у їх живі. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего Одинородного. Кожний, хто вірить у Його, має життя вічне. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія по Апостолу Яна. Єсус сказав Нікодему: як Мойсей узвисив змею в пустині, так повинен бути узвишений Син Чоловічий, каб кожен, хто вірить у Його, мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого Одинородного, каб кожен, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого в світ, каб судити світ, але каб світ був збавлений праз Його. Хто вірить у Його, не буде осуджений, а хто не вірить, той уже осуджений, тому що не повірив у ім'я Одинородного Сина Божого. А суд у тим, що світло прийшло на світ, але люди більше полюбили темру, чим світло, бо учинки їхні були древніми. Тому кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла,
каб не адкрыліся яго дрэнныя ўчынкі. А хто паступае па праўдзе, ідзе да святла, каб яўнымі былі ўчынкі ягоныя, бо яны здзейсненыя ў Богу. Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе! Напэўна, згадзіцеся за мною, што сапраўды у Слове Божым ёсць вялікая мудрасць. Толькі заўсёды падзіўляю адну рэч, чаму кожны з нас, чытаючы і ведаючы добра Слова Божае, усё ж такі не паступаем і не вучымся па прыкладзе тых, хто, можа, і зрабіў якісь памылкі, што не звяртаем увагу і не ўводзім такія вельмі вядомыя рэчы ў нашае жыццё. Чаму я сёння пра гэта гавару? Бо калі так паглядзець вельмі добра на Слова Божае, то сёння падкрэслена ёсць тры рэчы вельмі моцна. Учынкі чалавечыя, якія бываюць добрымі і дрэннымі, міласэрнасць Божая і Божая справядлівасць. І на пачатак хацеў бы пачаць ад гэтых учынкаў, якія чыніць чалавек. На пачатак у Евангеліі напісана: «А суд у тым, што святло прыйшло на свет, але людзі больш палюбілі цемру, чым святлом, бо ўчынкі іхнія былі дрэннымі». Далей першае чытанне гаворыць так: «Усе кіраўнікі, святароў і народаў, і люд памнажалі беззаконне сваё, ідучы следам за ўсёй агідай язычнікаў, і зняславілі дом Пана, які ён асвяціў у Ярусаліме». Не вельмі добрыя рэчы мы пачулі, бо канкрэтна пачулі пра грэх, які можа увайсці ў жыццё чалавечае, якое можа таксама кіраваць жыццём чалавека. Усе ведаем, напэўна, чым з'яўляецца грэх. Напэўна, добра ведаюць тыя, хто недавно да першай камуніі быў, і, напэўна, усталі бы і сказалі бы канкрэтна, што грэх – гэта свядомае і добравольнае парушэнне запаведзяў Божых і касцельных. Так мяне калісьці навучылі, і гэта да гэтай пары ведаем. І канкрэтна бачым у сённяшнім гэтым слове канкрэтную мову пра грэх. І гледзячы так на наше жыццё, вельмі часта гаворым так: чаму Пан Бог не глядзіць на наше жыццё? Чаму Пан Бог не даў якійсьці справы? Чаму Бог такі несправядлівы? Чаму свет такі злы? І так далей, і так далей. І перадусім гэтую прычыну трэба шукаць у граху. І, напэўна, напісана коротка і ясна пра грэх. Далей, канешне, калі ёсць грэх, то з гэтым нешта трэба рабіць. Напэўна, кожны з нас ведае, як штосьці бруднае забрудзіцца, то трэба гэта вычысціць, а не, напрыклад, дзесьці вывернулі мяшок з мусарам у зале на кавёр, і так мы ставілі, хай будзе. Так ёсць грахом, і, напэўна, трэба гэта адразу папратаць. І, напэўна, атрымоўваем шмат іншых навукаў, хтосьці нам падскажа, што так, трэба спыніць грахоўнасць. І пагэтаму, як чуем у першым чытанні, Пан Бог шкадуе нас і таксама хоча нам дапамагчы. І Пан Бог айцоў іхніх пасылаў штодня праз пасланцоў сваіх, устаючы рана перасцярогі, бо шкадаваў народ свой і жыллё сваё. Пан Бог трошчыцца ад нас, шкадуе, але вельмі часта, не гледзячы на ўсё, ёсць у нас зацвярдзеласць і не хочам звяртаць увагу на нішто. Больш стараемся і жывем, і выбіраем, і любім цемру, чым святло. Далей нават ідуць далей гэтыя грэшныя людзі, але яны здзекаваліся з пасланцоў Бога і пагарджалі словамі ягонымі, і насміхаліся з прарокаў ягоных, пакуль не ўзняўся гнеў Пана на ягоны народ,
і не было больш ніякага ратунку. Людзі канкрэтна завінілі. Не выкарысталі гэтых мноства знакаў, якія да іх было паслана. Не глядзелі, не хацелі змяніць сваё жыццё. І, гледзячы на гэта, якая павінна быць суд, і якая павінна быць справядлівасць Божая? Напэўна, павінна быць якаясьці кара за гэта ўсё. І калі глядзім мы і так моцна усведамляем Слова Божае, чи Бог карае, чи Бог гневаецца, чи Бог праклінае чалавека? Вельмі добрае пытанне, але трэба звярнуць увагу, што сам чалавек сваімі ўчынкамі гэта ўсё чыніць. Чалавек праз тое, што бачым канкрэтна, чалавек углубляецца і углубляецца ў грэх. І не трэба шукаць потым нікога вінаватага у тым, што папросту здзейснілася штосьці дрэннае ў маім жыцці. Здзейснілася, бо гэта папросту плён маіх учынкаў, які я учыніў. І потом чытаем у першым чытанні. І падпалілі ворагі дом Божий, і разбурылі мур Єрусаліма, і спалілі ўсе ўмацаванні агнём, а ўсё, што было каштоўнае, знішчана. Тых жа, хто пазбегнуў мяча, павялі ў Вавілон, дзе яны сталі слугамі караля і сыноў ягоных, пакуль не пачаў валадарыць кароль персідскі, каб спомнілася слова Пана. І атрымалася тое, што ёсць. Папросту гэта мусяць адказаць за свае ўчынкі. Так, народ Єрусалімскі трапіў, народ ізраільскі трапіў у няволю за свае канкрэтныя ўчынкі. І толькі паўстае пытанне, чаму мы не вучымся на тым, што калісьці ўжо зрабілі людзі і што напісана ў старым запавеце. Але ніколі у нас, як у хрысціянаў, у людзей, якія жывем з Богам, якое выбіраем святло ў нашым жыцці, ніколі не можа згубіцца надзея. Надзея на тое, што чакае нас нешта лепшае. І поэтому успомняются словы в этом первом читании. Так кажа Кир, король персов: «Усе владарства земные дал мне Пан Бог небесов, и Он наказал мне побудовать ему дом в Иерусалиме, что в Юдеи. Кто з вас походит з народу ягоного, няхай он іде туди, а Пан Бог ягоны, няхай будзе з ім». Надзея заўсёды ёсць, калі мы перад усім жывем з Богом, калі Бога ставім на першае месца. Так, можа паяўляцца грахоўнасць, не раз упадаем у нашым жыцці, але ведаем, што Бог зрабіў дзеля любові да кожнага з нас. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бог знайшоў ключ да сэрца кожнага з нас. Незважаючы на грахоўнасць, незважаючы на зацвярдзеласць, і гэтым ключом з'яўляецца крыж. Крыж – знак любові да кожнага з нас. Крыж, дзякуючы якому мы распачынаем кожны дзень, заканчваем, дзякуючы якому пачынаем подорож, дзякуючы якому папросту распачынаем найважнейшыя моманты нашага жыцця. Так, ёсць гэтая вялікая любоў Божая, ёсць гэтая міласэрнасць, але залежыць толькі на тым, каб мы захацелі даверыцца Богу і Яго міласэрнасці. А хто паступае па праўдзе, ідзе да святла, каб яўнымі былі ўчынкі ягоныя, бо яны здзейснены ў Богу. Так канкрэтна гаворыць Слова Божае. Так, можа ёсць і грэх, можа ёсць якаясьці слабасць, але мы прыходзім да Божай міласэрнасці, да гэтага святла, каб папросту асвятліць нашае сэрца, напоўніць нашае сэрца ласкай Божай, напоўніць нашае сэрца гэтымі дарамі, якія вельмі шмат. Поэтому, незважаючы на нішто, памятаем, што ад нашых учынкаў вельмі шмат залежыць. Але таксама няхай кожны з нас памятае,
что Бог милосердный, и до кожного, кто покается, и Он готов принять как свое любимое дитё. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго башного и небашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скорого, одиносутного Отцу, ради Бога все сталось. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и утеловечился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, яко Он разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и шагаю в воскрешение помилуй и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога, який виводить нас з темры грехов, и одорвая своим светлом, вознесем с верою супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, как Он указывал людям шлях до Бога Створителя и Пана всего створения. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за споведников, как с любовью наставляли грешников и вели их до границы ласки и життя. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тих, хто керує державами, как яны допомагали усім занедбаним і покривдженим. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за людей, які знаходяться у полоні древних звичай, щоб з допомогою Божої ласки яны отримали моц, потрібну для одного свого життя. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за наших близьких померлих, особливим чином за святої пам'яті Геновефу, просячи радості життя вічного. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, удельников этой евхаристичной ахвяры, как обновление обещания Христу в Великую Субботу зробило наше христианское життя больше сталым и отказным. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, Ты сам вылечиваешь наши слабости и показываешь шлях до соправдного счастья. Учини просим, как мы завсёды были верны Тебе, прос Христа Бога нашего. Аминь. Номер 47. Дякуем Тебе, Христе, славим Тебе, Боже, Бог раскрижал веру, и свет грешный избавил, Бог раскрижал веру, и свет грешный избавил. Adoramus te, Christe, benedictimus tibi, quia crucem tuam, redemisti mundum, quia
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Давай вам, Бог, примя вяру с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на вяру, якая нас оздоровляет, покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой и надеждой пошаной складать ее за збавление всего свету, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Гору сердцем. Узносим мы до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Бога и справедлива. Соправды годна это и справедлива, слушна и избавленна. Так мы завсёды и усюды Тебе складали подяку. Пани святый Ойче, усемогутный вечный Боже, Ты даешь нам особливый час ласки и обновления, как мы очистили наши сердца от неупорядкованных сильностей и сярод земных справах дбали найперш про вечное избавление. Тому за анёлами Иисусими святыми мы прославляем Тебе, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, воссоздана вышиня, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, воссоздана вышиня. Соправды, Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действенной эмоцией Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, ка под усходу солнца и до закату, складав имени Твоему чистую ахвяру, тому едности з усім костелом, у перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес, и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцей Духа Твоего в этой дары, какие мы принесли Тебе на хлябу, как стали сияны телом и кровью Сына Твоего нашего Пана, Иисуса Христа, який нам наказал здійснять эту таємницю. Бо я на ту ночь, коли был выдадзены, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечері взяв кілих і подяку Тобі складаючи благословив, і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пийте з його всім, бо это есть келих крови моей нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, деля отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таемница
советы. Обещаем смерть свою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и шагаем Твое прися в хвале. Пане, вспоминаючи звалчу муку Твоего Сына, а так само Його цудовне воскресення і Його повшестя, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаем Тебе эту живую святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела, и прими Его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, как мы, усмоцненное телом и кровью Твоего Сына, наполненное Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Архангелом Михаилом и усими святыми, про заступництво яких мы сподеемся на Твое местовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай в этой ахвяре нашего поєднання принеси усему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови костел Твой, який пилигримуя на земле, со слугой Твоим папом нашим Франтишком, бискупом нашим Казимиром, с усеми бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой усіх рассеянных по свете детей Твоих. Наших победлых братов и сестер и усіх, кто власти Твоей пришел с этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом зимне завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого добраш свет усякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечная. Просим Отца Небесного, да подпусти нам грехи и заковал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и закованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, таки живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя.
Ранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, а дари нас упокой. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе гріх і світу, благословлене покликане на вечеру Єгови. Пане, я не вартый, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 254. Огни свои молчание, скрыняне делай, Господи, задари мою землю. Делай тиши, огни свои молчание, скрыняне делай, Господи, загори мою землю. Огни меня, как я ты стался хлебом. Огни меня, как я ты стался хлебом. Благослови, хлеб подари, а лишь ты правды. Благослови, хлеб подари, а лишь ты правды. Хлеб дай тишайший, огни свои молчанье. Скрыняне делай, Господи, загори мою землю. Крышинки дыя, якія застануться, крышинки дыя, якія застануться. Раздай, кто не верит у своем правлении. Раздай ты, кто не верит у своем правлении. Хлеб дай тишайший, огни свои молчание. Скрыняне делай, Господи, забери мою землю. Молимся. Боже, Ти освятляєш кожного чоловіка, який на этот свет приходит. Осветли наши души зянием Твоего и ласки, как духи наши были свободны с Твоей волей, и как бы щирым сердцем Тебе любили.
Праз Христа Пана нашага. Amen. Objawy duszpasterskie, 4. niedziela Wielkiego Postu, 16 sakralika święta godziny poświęcenia katedralnego kościoła u Mińsku, 19 u piątnicu uroczystość świętego Józefa, obrannika Najświętszej Panny Maryi. U ten dzień usiewerniki mają obowiązek udzielniczać u świętej mszy i ustrzymać się od wykonania nieobowiązkowej pracy. A tak samo u ten dzień nie ma obowiązku ustrzymania od spożywania mięsnych straw. Można jeść mięso. W piątnicę najlepiej smogły, przyznajcie się. Święte mszy w naszej kaplicy будут отправлены Троицы у 8 godzin ranicy, u 15 i u 19 godzin. Każdą piątnicę Wielkiego Postu wierni serdecznie zapraszają na świętą mszę 19 godzin, a после na nabożeństwo Krzyżowego Szlachu, jakie powiadują subolki naszej parafii 19 sakralika, subolka obrony życia 26 молодь, 2 мужчины. Każdą niedzielę после świętej mszy w 10:30 śpiewają pieśni żalby. Za udział u tych nabożeństwach możemy otrzymać odpust pod zwykłymi usłowiami, przystąpić do świętej komunii, pomolić w intencjach Świętego Ojca, a tak samo zdjęć uczynek miłosierności. Każdy dzień u naszej kaplicy trwa adoracja Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie u intencji naszej rodziny. U piątnicę, w sobotę i w niedzielę od 14 do 19 godzin. Inne dni od 14 do 21. 11 krasowika u niedzielę Bożej Miłosierności u naszej parafii odbędzie się odpust, jaki o 12 godzinie uznaczył arcybiskup Tadeusz Kandrusiewicz. I u ten dzień mszy u 10:30 nie będzie. Będzie tylko u 9, u 12 południa i u 19 u wieczoru. U następną niedzielę 21 sakralika o 12 godzinie odbędzie się ustanowienie ministrantów. Tak samo u następną niedzielę после świętej mszy wieczorowej u 19 godzin odbędzie się modlitwa prosławienia, jaką проведем молодь naszej parafii. Serdecznie zapraszam, aby poświęcić 1 godzinę Panu Jezusu u modlitwach prosławienia. Zwracamy się z wielkiej prośbą zapisywać chorych, tak samo oni pełno i godno mogli przeżyć wielkanocne święta. Tak samo prosimy Was nie odkładać spowiedź na ostatnią chwilę, bo czasami ktoś ci przyjdzie, chciałby porozmawiać, a ksiądz tylko wiadomo, grzechy wysłuchają, bo wie, że tam czeka, отсюда i do zawtra, daсть odpuszczenie grzechów i następny człowiek, a potem ktoś ci wychodzi swoje taki niepochłonczenie się tam nie ma czasu. Zwracamy się tak samo z wielkiej prośbą, jak to było. U naszej parafii dalej trwają duszpasterskie odwiedziny. Zapisać się można u świętego u zakrystii. Do końca tego tygodnia można przynosić rzeczy i produkty harczowania z długim terminem działalności na Caritas. Bo w następny poniedziałek za tydzień my te rzeczy z księdzem Aleksandrem wywozimy. Tak że mają tydzień, kiedy kto chce zdjęć uczynek miłosierności, to można to uczynić. Zwracając się z wielkiej prośbą zapisać się na dyżurstwa u poniedziałek i u autora. I ostatnia rzecz to odnośnie budowy u naszej parafii. Ustawiają od zawtra budowę. U piątnicę podpisał ja doговор na pracy związane z ziemią. Koszt jego wyniósł 53 276 рублей 44 копейки. Такий это кошт. А что будем чинить? Будем прокладывать теплотрассу с котловни до нашего дома, а так само и до костела, якого еще нема, а мы уже маем надеюсь, что так само его будуем. Затем будем прокладывать канализацию и воду, так само от этого дома до котловни и до
туалетов общественных, czyli naszych wspólnikach. Można było godno wejść i zadumać się nad swoim życiem, tak samo i tam. Это стойки, так что завтра распочнем раскопки на территории, и с этого поводу, что отпусток будет правдоподобно у каплицы. Отбудется у каплицы, так само, когда будет доброе надворье, лавки вынесем перед каплицу, поставим, умаем, можно будет удельничать перед каплицей, так само у нашей головной урочистости на Божию милосердность парафіяльной. Так само там з'явиться якась колонка, яка буде допомагати, щоб було ліпше чутно на вулиці. А хто буде хотіти глядіти, то може буде підключитися на сторонку нашого Ютуба, Лошиця СМА, все це пишеться в англійських буквах, і так само там назирати за урочистостю, яка відбувається тут у каплиці. Так само за Хвочкою там ще сталося 2 номери часопису «Ава Марія», у яким вельми цікаві артикули в особливий спосіб відносно святого Юзефа. Святий Юзеф так само з'являється прикладом батьківства, айцовства. Святий Юзеф так само з'являється тим, хто обороняє сім'ю. Так само є один артикул, який описує, як бути добрим, як допомогти бути добрим батьком, наприклад, в відносинах виховання дітей, і не тільки своїх обов'язків батьківських, які кожен з нас повинен виконувати. Больше говорить не буду, бо ніхто не купить. Варто купити і прочитати. Дякуємо сердечно усім сім'ям, які приймають нас під час душпасторських відвідинів. Дякуємо за ахвярование на будову, за супольную і індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання каплиці, католичної зали і тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народив дітей. Помолимося за добродеїв, ахвяродавців нашої парафії, а так само в нових добродеях будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, заручаючи кожного по особку опеці Матці Божої Руженцової. Твоєї обороні віддаємося. Святая Богородиця, у наших потребах не погашай молением нашим, и от усялякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, созерцальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас даршай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение. Пан с вами. И с духом твоим. Могутный Боже, взглянь на тых, кто узносит до Тебе свои молитвы. Подтримливай немоцных, оживляй своим святлом, блукающих у смиротным змроку. Как милостиво избавленная Тобой от всего злого, с Твоей допомогой досягнули наивысшего счастья. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам оборонним, супроть спокуси и ласка злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злих духов, які нас будуть душ своїх спасти. помолимся за святой памяти Геновефу и наших близких померлых. Ангел Панский звестовал Панне Марии. И зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Аминь. Усія слуга Панская, Нехай не станется погодой Твоего слова.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословена ти між женщинами, і благословений плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А слово сталося тілом. И поселилась между нами. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Молися за нас, Святая Богородица. Останься мы годными мерцанием Христовым. Молимся, всемогутный Боже, просим Тебя, уви в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши про Занёльское звествование, утеловление Христа Твоего Сына, про звуку Его и крыш были доведены до хвалы воскрешения. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедлива, теперь и на всюду, и на веки вечные. Аминь. Вечный odpoczynek дай им, Пане. А святло вечное нехай им светить, нехай почивают в покое вечном. Святый Боже, Святый